Несуцяшальны прагноз ад эканамістаў. У Быхаўскім раёне не плацілі заробкаў. Хантавірус усё бліжэй да Беларусі. Упершыню зафіксаваны смерч пад Магілёвам і зноў пагаршаецца надвор'е. Чаго чакаць? Вітаю, сябры. Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Рэчыцкім раёне каля вёскі Дзеражня на лясной дарозе сутыкнуліся легкавік і матацыкл «Эндуро». Паводле ДАІ за стырном «Фольксвагена» быў 19-гадовы кіроўца, а матацыклам кіраваў 16-гадовы падлетак. У выніку сутыкнення ў «Эндуро» адарвала кола, а няпаўнагадовы байкер атрымаў цяжкія траўмы і трапіў у рэанімацыю. Паводле папярэдняй інфармацыі, абодва кіроўцы не здолелі размінуцца на вузкай лясной дарозе. У Менскім жа раёне ў вёсцы Пяцеўшчына супрацоўнікі МНС адгукнуліся на выклік занепакоенага мужчыны, які пачуў жаласлівае мяуканне проста з пітной студні. У выніку з выкарыстаннем пажарных рукавоў небараку кацяня ўдалося вярнуць на паверхню. Гадаванец не пацярпеў. Як кажуць, ніколі такога не было. І вось ізноў, падчас пракурорскага правярання у арганізацыях аграпрамысловага комплексу на Быхаўшчыне высветлілі, што работнікам своечасова не выплачвалі заробкаў ды іншых належных грошай. У адной з гаспадарак у сакавіку запазычанасць перад 94 працаўнікамі перавысіла 104 тысячы рублёў. Таксама ў пракуратуру звярнулася даярка, якая паведаміла, што не атрымала адпускных больш за 1200 рублёў. Падчас правярання выявілі яшчэ 2 чалавек, якім не выплацілі разліку пры звальненні. Агульная сума доўгу склала больш за 1000 рублёў. Пракуратура вынесла кіраўнікам прадпрыемства ў прадпісанні запазычанасці перад работнікамі быццам бы пагашаныя. Беларусы, вашым дзецям нельга адмовіцца ад вайсковых збораў. Чыноўнікі заяўляюць, што без адзнакі за прадмет дапрызыўная і медычная падрыхтоўка вучня не перавядуць у 11 клас. Вучэбна-палявыя зборы для 10класнікаў стартуюць ужо 25 траўня. Як паведамілі ў камітэце адукацыі Менскага гарвыканкаму, сёлета яны будуць доўжыцца 10 дзён. Сталічным школьнікам Міністэрства адукацыі рэкамендавала скіраванне ў летнікі, базы адпачынку і вайсковыя часткі з кругладзённым перабываннем. Вучні не са сталіцы будуць займацца ў межах сваіх паселішчаў без кругладзённага заставання на пляцоўках. Паводле чыноўнікаў, у дзень падлеткі будуць праходзіць дапрызыўную падрыхтоўку, а пасля абеду для іх нібыта зарганізуюць адпачынак, гульні і культурніцкую праграму. Кошт перабывання ў лагерах складае ад 20 да 30 рублёў за сотні. Частку выдаткаў пакрыюць датацыі. Пры жаданні гэта могуць зрабіць і бацькі, зазначыла прадстаўніца сталічнага гарвыканкаму. Медычная падрыхтоўка дзяўчат будзе праходзіць на базе установаў адукацыі, а таксама ў Беларускім дзяржаўным медычным універсітэце, у 2 медкаледжах Менску і на базе установаў аховы здароўя. Беларуская і расійская эканомікі пайшлі ў мінус у першым квартале 2026-га. У Расіі спад склаў 0,3%, у Беларусі 0,4%. Эксперты звязваюць гэта з ростам вайсковых выдаткаў Крамля, высокімі падаткамі і дарагімі крэдытамі для бізнесу. Вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце і бізнесовец Александр Кнырович кажа, што праблемы ў Расіі аўтаматычна б'юць і па Беларусі, бо эканомікі моцна звязаныя. Цалкам імаверна, што людзі ў Беларусі ўбачаць, як цэны ў крамах стануць вышэйшыя, чымся ў Польшчы. У сваю чаргу эканаміст Яраслаў Раманчук мяркуе, што Расія пакуль яшчэ мае рэсурсы працягваць вайну і падтрымліваць сваю эканоміку. Калі не будзе так званых чорных лебедзяў, то яшчэ 3-4 гады Расія дакладна зможа ў такім самым тэмпе выдаткоўваць грошы на вайну. Адпаведна, нешта дойдзе і да Беларусі, чые прадпрыемствы зарабляюць на вайне. Але пасля заканчэння вайны Беларусь можа сутыкнуцца з яшчэ большымі праблемамі, адтокам спецыялістаў, ціскам расійскага бізнесу і падзеннем узроўню жыцця. Паводле экспертаў, для большасці беларусаў крызіс будзе адчувацца не праз рэзкі абвал, а праз паступовае збядненне і рост цэнаў. Падрабязны аналіз на belsat.eu. У Быхаўскім раёне асудзілі жанчыну, якая называла сябе спадчыннай лекаркай і нават абяцала людзям зняць так званы вянец бесшлюбнасці, родавы праклён і вылечыць хваробы. Паводле следства, за паслугі жанчына атрымала ад 6 пацярпелых больш за 158 тысячаў рублёў. Адна з жанчын, каб аплаціць паслугі, прадала матчыну кватэру, здала ў ламбард залатыя аздобы і набрала крэдытаў праз сваякоў і знаёмых. І ў выніку перадала махлярцы больш за 120 тысячаў рублёў.
Падчас суда абвінавачаная віны не прызнала. Тым не менш, суд прызнаў яе вінаватаю ў махлярстве ў асабліва буйным памеры. Жанчыне прысудзілі 6 гадоў калоніі агульнага рэжыму і штраф 9 000 рублёў. Таксама яна нейкім чынам павінна вярнуць грошы пацярпелым. Вострасюжэтныя кадры з Берліну. Вось як, верагодна, асабліва ідэйная частка расійскай дыяспары ў Нямецчыне дзякавала дзядам за перамогу над фашызмам. Адзначу толькі, што такія карціны можна было назіраць 9 траўня ды ў шмат якіх іншых еўрапейскіх гарадах і нават у Канадзе ды ЗША. Нярэдка агрэсіўным расейцам супрацьстаялі там праўкраінскія актывісты, даводзілася ўмешвацца паліцыі. Без каментара. Ура! Победа! Господь Бог с нами! Вперед! Владимир Владимирович Путин! Ни шагу назад! С Днем Победы! День Победы! День Победы! День Победы! Слава России, ребята! Слава Владимиру Путину! Беларускія тюльпанавыя палі – гэта ўжо не экзотыка, а сапраўдны турыстычны брэнд. У Тышкавічах Іванаўскага раёну расквітнелі каля 25 мільёнаў тюльпанаў, і за некалькі тыдняў сюды прыехалі больш за 20 000 гасцей. Гаспадарка-знаходка Палесся пачынала вырошчваць кветкі не дзеля фотасесіяў, а для продажу цыбулінаў. Але палі нечакана сталіся адною з самых папулярных вясновых лакацыяў. Цяпер тут працуюць фотазоны з арэлямі, роварамі і нават ваннаю проста сярод кветак. Квіток каштуе 50 рублёў у будні і 75 у выходныя. Фермеры прызнаюць попыт вялізны, але галоўны прыярытэт па-ранейшаму вытворчасць цыбулінаў. Для гэтага бутоны даводзіцца зразаць у пік цвіцення. Уладальнікі ўжо думаюць пра вялікі фестываль тюльпанаў, фудкорт і нават гатэль. Палі ж усё часцей робяцца месцам для прызнанняў у каханні ды прапановаў рукі і сэрца. Круізны лайнер МВ «Гондіюс», на якім зафіксавалі ўспышку хантавіруса, прыбыў да берагоў Тэнерыфы, дзе пачалася эвакуацыя пасажыраў. Тым часам з'явіліся паведамленні пра пацверджаныя выпадкі заражэння ў шэрагу краінах. Гэтак у Францыі інфікаваную жанчыну змясцілі ў спецыяльную інфекцыйную лякарню. У ЗША заражанага пасажыра ізалююць у біялагічным цэнтры ў штаце Небраска. У Польшчы пад санітарны кантроль узялі чалавека, які мог кантактаваць з захварэлым пасажырам лайнера. Яго абавязалі сачыць за сімптомамі і паведамляць медыкам пра пагаршэнне стану. На борце лайнера было каля 150 пасажыраў з краінаў еўразвязу, ЗША і Вялікай Брытаніі. Трое з іх памерлі ад хантавіруса. На сёння ж большасць ужо эвакуявалі чартарнымі рэйсамі. Хантавірус пераносяць грызуны. Штам Адес небяспечны тым, што можа перадавацца паміж людзьмі. Вакцыны і спецыфічнага лячэння пакуль няма. Успышку хантавіруса звязваюць з палігонам для пахавання адкідаў на поўдні Аргентыны. Гэтае месца папулярнае сярод аматараў назіраць за птушкамі. У Кадзіне каля Магілёва зафіксавалі першы сёлетні смерч. Пакуль спецыялісты не могуць дакладна вызначыць яго тыпу – мезацыкланальны ён ці так званы лэндспаут. Калі гэта быў лэндспаут, то сфармаваўся знізу ўверх. Узыходныя плыні паветра падхапілі завіхрэнні каля зямлі. Пры мезацыкланальным жа паходжанні смерч узнікае ў магутнай навальнічнай хмары. Без каментара. Сябры, будьце пільныя, ізноў на Беларусь насоўваецца непагадзь. На заўтра абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. Пры гэтым цяпло збольшага захаваецца, але паводле Белгідрамету варта чакаць навальніцаў, ліўняў, граду і шквалістага ветру. Ноччу дажджы пройдуць на захадзе краіны, удзень ужо на большай частцы тэрыторыі. Асабліва складанае надвор'е прагназуюць на паўднёвым захадзе. Парывы ветру могуць дасягаць да 20 метраў за секунду. Месцамі магчымыя моцныя ліўні і град. Тэмпература ноччу ад +3 да +13, удзень да 25 градусаў цяпла на паўднёвым усходзе. Дажджлівае і навальнічнае надвор'е захаваецца і ў наступныя дні. У сераду і чацвер у многіх раёнах таксама чакаюцца ападкі і парывісты вецер. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.